Праз ружанец літасці чакаем, ружанцова Панна Марія. Маці, ти прийшла з одним жаданнем ратовать людей от покарання. У тебе ратунку ми шукаем, праз ружанец літості чакаем, ружанцова Панна Марія. У тебе ратунку ми шукаем, праз ружанец літості чакаем, ружанцова Панна Марія. Хто ад гневу Божого уратує, хто гаротних грешних пошкодує, у тебе ратунку ми шукаем, праз ружанец літості чакаем, ружанцова Панна Марія. У тебе ратунку ми шукаем, праз ружанец літості чакаем, ружанцова Панна Марія. Праз Бернардку ти дала ружанец, грешним ён для обороны шанец. У тебе ратунку ми шукаем, праз ружанец літості чакаем, ружанцова Панна Марія. У тебе ратунку ми шукаем, праз ружанец літості чакаем, ружанцова Панна Марія. Таямниці ружанця святого перемогуть моц шатана злого. У тебе ратунку ми шукаем, праз ружанец літості чакаем, ружанцова Панна Марія. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітай, Святая Маті, Ти народила Владара, який керує небом і землею на веки вечные. Гэтымі словамі антифона на ўваход пачынаем святую імшу, падчас якой узываем заступніцтва Найсвяцейшай Панні Марыі, нашай апякункі, якая володарая там у небе разом со своим Сыном. И мы просим ее заступництва у наших потребах, у наших просьбах, у наших подяках.
Прадставім Пану Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі, а асаблівым чынам будзем маліцца у інтэнцыі аб павярот да здароўя, патрэбнай ласкі, Божае благаславенства для Нікалая, і каб Пан Бог адарыў яго патрэбнымі ласкамі за заступніцтвам Найсвяцейшай Панны Марыі. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб маглі з чыстым сэрцам скласці Найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, даведзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и валадарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Йоеля. Так каже Пан: «Нехай прочнуться народи і прийдуть у долину Йозафата, бо там буду сидеть я, каб судить все народы навокол. Пустите у рук серпы, бо жниво соспело. Приходьте и спуститесь, бо давило полное, и скадзя проваливается, бо великое зло ихнее. На толпу у долине присуду, бо день Пана близко, до долины присуды. Солнце и месяц потемнели, зорки стратили свой бляск. Будет греметь Пан с Сиону, и подымет голос свой из Иерусалима, и затрясутся небеса и земля. Але Пан будет присташничем для своего народа, и твердынёю до сынов из Израиля. И доведаетесь, что я Пан Бог ваш, який живе на Сионе, моей святой горы. И будет Иерусалим святыми чужинцы, больше не пройдут праз яго. И будет у той день, что горы станут сокропать молодым вином, и с погорков потече молоко, и усё решечи юдейские наполнится водою, и крыница потече с дому Пана, и напоит долину Шетим. Египет перетворится в пустыню, и Эдом успустошенный степ за утиск сынов юдецких, и пролетел на невинной крови на земли ихней, а Юда будет жить навеки, и Иерусалим с поколения в поколение, бо отпомщу за кровь ихнюю, за якую еще не отпомстил, и Пан поселится на Сионе». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Радуйтеся, справедливые, у Пану. Радуйтеся, справедливые, у Пану. Пан валадарить, нехай радуется земля, нехай веселятся шматликие выспы. В облака и темрава кол Яго, справедливость и право основа Яго на трону.
Радуйтесь, справедливые, у Пану. Горы, як воск, розтопяться перед обличчям Пана, перед обличчям Пана усьої землі. Небесы обвещают Его справедливость, и все народы бачат Ягоную славу. Радуйтесь, справедливые, у Пану. Светло зяє для справедливого, и радость для праведных сердцем. Радуйтесь, справедливые, у Пану, и дякуйте во успомин Ягоной святости. Радуйтесь, справедливые, у Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Щасливые, хто слухає Слово Божие і заховує Його. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Z Duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час, калі Езус прамаўляў да народа, адна жанчына з натоўпу узняла голас і сказала яму: «Шчаслівая у лоне, якое насіла цябе, і грудзі, якія кармілі цябе». Ён сказаў: «Больш за тое, шчаслівая, хто слухае Слова Божае і захоўвае яго». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Праз заступніцтва Маці Божай, якая слухала і захоўвала Божае Слово ў сэрцы сваім, просім Айца Нябеснага. Молімся за папу Леона, каб словам і прыкладам ён прыцягваў людзей да Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх хрысціян, каб яны слухалі Божае Слова і цешыліся яго пладамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх маці, якія вераць у Хрыста, каб яны перадавалі дзецям праўды веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наших блізкіх памерлых вернікаў, каб яны мелі удзел у абяцанні жыцця вечнага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх нашых просьбах, інтэнцыях, якія заносім прад аблічча Бога за заступніцтвам Маці Божай, каб яны атрымалі патрэбныя для нас ласкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб, як Панна Марыя, мы слухалі і выконвалі Божае Слово. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа Ойча милосердности, будь ласкавы прыняць нашыя просьбы і научы нас кіравацца ў жыцці Тваім Словам праз Хрыста, Пана нашага. Вітай, Марія, Христова Маті, дозволь нам грешним Тебе честь даті. Прийми Ти наші просьби низкие, за нас молися. Вітай, Марія.
жаль мела над смертью сына, проствая слезы мати одина. Хай нам хвилины смерти тяжкие спокойны будут. Витай, Мария. Молитеся, каб мою вашу ахвяру принял Пан Бог Усемогутный, Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Прими, просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якие он Тебе приносит, ка про заступництво Найсвятейшей Панны Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы кожного человека, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, адзначаючы ўспамін Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзевы. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, ахоўваючы Тваю хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа, Пана нашага. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який иде в имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвеці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаўся на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, узноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвапаўстанне Твайго Сына,
ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молям Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Леонам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто Твою ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Твое валадарства і моцы хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Твоим: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана niechaj zаўсёды будзе з вами. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленая, пакліканая на вячэру ягоною. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой, Иисус
чисте к Тебе у думках имкнуся, на Тебе, Пане, я сподяюся, Езу Тебе усім серцем люблю я, іншай любові і не хочу я. Свету багаття я не жадаю, бо всьою душою Бога шукаю. Стратить готовый я все, что маю, ты скарб один с тобой триваю. Езу Тебе, каб люди познали, грехом ніколи б не ображали, быть при Тебе заўсёды жадаю, толькі Тебе жыццё давяраю, быть при Тебе заўсёды жадаю, толькі Тебе жыццё давяраю. Молимся. Ласкавый Боже, мы приняли эўхарыстычны посілак, успамінаючы, аддаючы честь Найсвятейшей Пане Марии, ученика бы верно и шли за ее прикладом, и отдано служили справе нашего откупления, праз Христа Пана нашего. Амен. За хвилину пасля благословления будет набоженство ружанцовое. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Тривайтеся у спокої Христа. Дякуємо Пану Богу. О Найсвятейша Гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один у Тройцы Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Пане Езу, заносим до Тебе наши супольные молитвы, отдаючи пашану Твою Маці, якая заступається за нами у всяких наших просьбах. Тому перед хвилиной представим Богу наши интенции, наши подяки, наши просьбы. Особливо просим об здоровье, Божие благословенство и потребные ласки,
і заступніцтва Маці Божай для Нікалая, каб шчасліва павярнуўся да здароўя і ўсе нашы інтэнцыі. Веру ў Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны памёр і быў пахаваны, зышоў да Ахлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзець праваруч Бога Айца Усімагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, да адпушчэння грахоў, уваскрашэння цела, жыццё вечнае. Амен. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзе валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословлена Ты між жанчынамі, благословлены плод у лоне Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословлена Ты між жанчынамі, благословлены плод у лоне Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословлена Ты між жанчынамі, і благословлены плод у лоне Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, нech была спрадвеку, цяпер заўсёды і навекі вечная. Амен. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пекельнага, правядзі усе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Частка ружанца радасная, таямніца першая, звествование Найсвятейшей Панне Марыі. Найцудоўнішні этап у гісторыі адкуплення распачаўся вельмі проста. Бог не паслаў Габрыэля у палац якога-небудзь уладара, але да маладой дзяўчыны Марыі, якая жыла у сціплай хатцы у Назарэце. Калі анёл абвясціў ёй, што будзе маці збаўцы, яна запыталася ў яго толькі аб адным, як гэта будзе. А калі ён гэта растлумачыў, яна поўная ласкі аддала сябе пану як служанка. Яна дазволіла, каб Бог напоўніў яе цалкам. Марыя ў таямніцы звеставання дае нам прыгожы прыклад таго, як мы павінны жыць, калі яна прымае Езуса з любоўю і вераю. Марыя сказала сваё «так» вустамі і сэрцам. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословлена Ты між жанчынамі, і благословлены плод у лоне Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословлена Ты між жанчынамі, і благословлены плод у лоне Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословлена Ты між жанчынамі, і благословлены плод у лоне Твайго, Езус.
Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak była z prawietku, teraz i zawsze i na wieki wieczne. Amen. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego zaczataja, молися za nas, kto u Ciebie pораtunku szukaje. O mój Jezu, pробacz nam grzechy nasze, zachowaj nas od ognia piekielnego, prowadzi usie duszy na nieba i dopomoże особливо tym, komu najbardziej potrzebna Twoja miłosierność. Tajemnica druga odwiedziny Panny Maryi Świętej Elżbiety. Najpрыгайшийszy moment u życia Maryi była chwilina, kiedy ona zgodziła się stać Matką Jezusa. Ona pospieszała się u swojej godnej, zdziwionej pokory, u naprawdę akcie lubowi wykonać rolę służanki dla Elżbiety. My wiemy, jak powpływała ta pokora na nienarodzone jeszcze dziecię Elżbiety. I ono wzruszyło się u łonie swojej matki. To był pierwszy człowiek, jaki rozpoznał nadchod Chrysta. Potem matka Pana zaśpiewała z radością, podzięką i prosławieniem Magnificat. Maryja z'являється для нас прикладом того, як ми повинні жити. Те, що сама отримала як дар, і вона хотіла передати іншим. Отче наш. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні і відпусти нам провини наші, які ми відпускаємо винуватим нашим, і не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Амінь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь.
Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Аминь. Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, теперь заўсёды и навеки вечная. Аминь. О Мария, без греху першородного зачатая, молися за нас, кто у Тебя порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи уся души на небо и допоможи особливо тым, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Таємниця третя. Народження Єзуса Христа. Єзус прийшов на світ, каб збавити чоловіка, каб навчити нас любові свого Отця. Ми дякуємо Богу за те, що ахвярував нам свого Сина Єзуса, каб Ён народився серед нас і був для нас подобний во всім, за виключенням греху. Бог, становячися чоловіком, підкреслив велич і пригожость життя чоловіка. Ён прагне з радістю і спокоєм ахвярувати себе самого нашим серцем. Ён хоче, каб його прийстя могло принести кожному з нас спокій і радість. Молимося, каб отримати гэтую ласку. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус.
Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak była sprzed wieku, teraz zawsze i na wieki wieczne. Amen. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego zaczętая, молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас від огню пекельного, проведи усі душі на небо і допоможи особливо тим, хто найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємниця 4. Ахвярование Христа у святыни. Macie Boża, wierujący Jezusa u świątyni jerozolimskiej, dziękuję sprzedwiecznemu Ojcu od imię wszystkich ludzi i wieruję Jego Jemu. Tak i my powinny postupać u naszym życiu, постоянно dziękować Bogu za dar życia i wiery, a wierować nasze życie dla zbawienia świata. Kiedy u nas nie ma czego wierować, oddadzimy Bogu гэтую никчемность. Станем усе настолькі пустымі, наколькі гэта магчыма, каб Бог мог нас напоўніць. Нават Бог не можа напоўніць тое, што ўжо поўнае. Бог не хоча ні да чаго нас змушаць. Гэта мы самі напаўняем свет любоўю, якую Ён дае Tobie. Ojcze nasz, chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam prawiny nasze, jakie my odpuszczajem winowatym naszym, i nie wódź nas u spokusu, ale zbaw nas od złego. Amen. Święta Maryjo, Macie Boża, молися za nas grzesznych, teraz u chwilę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Macie Boża, молися za nas grzesznych, teraz u chwilę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Macie Boża, молися za nas grzesznych, teraz u chwilę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Macie Boża, молися za nas grzesznych, teraz u chwilę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Macie Boża, молися za nas grzesznych, teraz u chwilę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Macie Boża, молися za nas grzesznych, teraz u chwilę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Macie Boża, молися za nas grzesznych, teraz u chwilę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Macie Boża, молися za nas grzesznych, teraz u chwilę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Macie Boża, молися za nas grzesznych, teraz u chwilę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Macie Boża, молися za nas grzesznych, teraz u chwilę śmierci naszej. Amen. Jak była sprzed wieku, teraz zawsze na wieki wieczne. Amen. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego zaczętая, молися za nas, kto u Ciebie porятунку szukає. O mój Jezu,
прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пекельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Таямніца 5. Езуса знаходзяць у Єрусалімскай святыні. Калі Езуса знайшлі бацькі, ён накіраваўся з імі ў Назарэт і быў паслухмяны ім. Таксама і мы павінны шукаць Бога, калі згубімся ці аддалімся ад Яго. Якім чынам? Так як зрабіла гэта Марыя. Знайшла Яго ў святыні, шукала Яго у цішыні, у малітве, на каленях, у Эўхарыстыі, у цярпеннях. Мы павінны гэтак, як і Марыя, шукаць нашых дзяцей. Гэтак, як зрабіла яна, калі згубіўся Езус. Нас павінна непакоіць думка пра тое, дзе знаходзяцца нашыя дзеці. Сямейны агмень для дзяцей – гэта ўжо не сямейны агмень. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. I odpuści nam prawiny nasze, jakie my odpuszczamy winowatym naszym. Nie od nas uspokój, ale zbaw nas od złego. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak była z pradwieku, teraz zawsze i na wieki wieczne. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego zaczętая, молися za nas, kto u Ciebie pораtunku szukaje. O mój Jezu, pробacz nam grzechy nasze, zachowaj nas od ognia piekielnego, prowadzi się dusze na nieba i dopomaży особливо tym, komu najbardziej potrzebna Twoja miłosierność. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boża, zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża,
Святая Троица, Единый Боже, Святая Мария, молися за нас. Святая Богородица, Святая Панна над паннами, Маті Христова, Маті Костьола, Маті ласки Божией, Маті милосердности, Маті пречистая, Маті беззаганная, Маті непорушная, Маті невинная, Маті наимилейшая, Маті наицудовнейшая, Маті доброй рады, Маті Створителя, Маті Збавителя, Маті наимудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистычная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золоты доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, суцяшальница засмучаных, успамога християнов, королева анёлов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнаўцаў, королева паннаў, королева усіх святых, королева без граху першароднага зачатая, королева у неба узятая, королева ружанца святога, королева сем'яў, королева супакою, королева Беларусі, Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица, каб сталися мы годными обетцаний Христовых. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам слухом Твоим cieszyться trwałym zdrowiem duszy i ciała i przez sławne zastupnictwo Najświętszej zawsiody Panny Maryi, maj łasku wyzwolić nas od теперешнего smutku i одарить wiecznej radością przez Chrysta Pana naszego. Twojej obronie oddajemся, Święta Bogorodica, u naszych potrzebach nie pogardzaj moleniem naszym i od усякой złej przygody выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, суцяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. У Тебе, святый Юзефе, шукаем мы порятунку нашей недолі, звертаючися по допомогу до Твоей Найсвятейшей обраницы Панны Марии, с довером просим так само Твоей опеки, праз любовь, якая єднала Тебе с Найсвятейшей Богородицей, и праз Твою аїцовську опеку, якою Ты отуляв Єзуса в дитинстве, покорно просим, глянь ласкаво на спадщину, якою Єзус Христос здобув кров'ю своєю, і своїм могутним заступництвом допоможи нам у потребах наших. Прадбачливий опікуне сім'ї Божої, опікуйся обраним потомством Єзуса Христа. Отхили от нас, милый Ойче,
усялякія памылкі і спакусы. Магутны наш абронца, прыйдзі да нас ласкава з нябеснаю дапамогаю ў гэтым змаганні сіламі цемры, і як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса ад небяспекі, якая пагражала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы касцёл Божы ад варожых нападаў і усялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомною апекаю, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёю дапамогаю падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Боже, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушановаць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Хай будзе честь і хвала і праслаўленне Езусу, честь і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу, честь і хвала, хай будзе честь і хвала і праслаўленне Езусу, честь і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу, честь і хвала, хай будзе честь і хвала і праслаўленне Езусу, честь і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу, честь і хвала. За дуszę świętej pamięci księdza Jana Warnickiego. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.